Даўным-даўно, тысячы гадоў таму, з-пад вялізнага каменя, дзе б'ецца крыніца, нарадзіўся славуты асілак. Яго назвалі Нёманам. Жыў сярод лясоў дрымучых, лугоў шырокіх, прыгожы, працавіты, прыродзе і людзям і ўсяму жывому добром плаціў. У суседстве жыла лоша, ультаяватая, ляжала ў цяньку, сабою любавалася. Нікому ад яе не было ні радасці, ні карысці. Лоша часта заглядала да свайго суседа, а за маўклівасць называла яго неманцом. Так распавядае старадаўняя легенда. А пачаў я з гэтага падання таму, што сёння зноўку буду вандраваць па нёманскіх мясцінах. Але ўжо на лодцы. Засумаваў мой чоўнік і трэба яго выгуляць. Усіх вітаю, шаноўнае гаспадарства, а я пайшоў рыхтавацца. Глядите, какая анучка, раритет. Heavy Metal AC/DC. Так, ще з юнацтва засталася. Як не дзіўна, але існуюць розныя меркаванні, адкуль пачынаецца наша славутая рака Нёман. Часцей за ўсё яе вытокам лічаць пачатак ракі Неманец ці Нёманец. У тым ліку і афіцыйныя крыніцы. Зараз жа гэты самы Нёманец збольшага выпраставаны і цячэ па штучнаму рэчышчу, а вусце яго увогуле неаднаразова пераносілі. Нічога асабістага супраць Нёманца я не маю, сам не раз рыбаліў на ім, але ёсць і альтэрнатыўнае меркаванне наконт пачатка Нёмана, якога прытрымліваюся і я. Варта было б дадаць да яго самы доўгі прыток, як звычайна і робіцца – раку Вусу. І менавіта яе выток лічыць нёманскім. Пакуль вядуцца падобныя спрэчкі, дакладна адно. Менавіта Нёман, рака з такой назвай, пачынаецца з таго месца, дзе канчаткова спалучаюцца Вуса, Лоша і Нёманец. Я заву гэтую мясціну Трохрэчча. І зараз накіроўваюся менавіта туды. Каб рыбу павудзіць, прасякнуцца адметнасцю тамтэйшых краявідаў ды паназіраць у празрыстую ваду адразу некалькіх рэчак. А сплынаць спачатку буду па Вусе. Чоўнік памыты, дзіркі заклеены, рыштунак пагружаны, прынады і прылады падрыхтаваны, буду адплываць у сваю вандроўку. Ось такая яна Вуса. Шмат карчагаў, завалаў.
Цяжкавата рыбаліць, але яшчэ калі і вецер не дапамагае. Ну што, пойду сваю прынаду выратоўваць з тых карчах, куды яе зашпурлянуў. Вунь поплыла стракоза. Зараз я пагляжу, хтосьці з'есць яе ці не. Калі яе з'ядуць, значыцца рыба, якая сілкуецца з паверхні, галавач, язык актыўная. Можна спрабаваць яе лавіць. Ну, а так прыйдзецца звычайных драпежнікаў. Акуня і шчупака. Дарэчы, з'елі! З'елі стракозу без усплёска. Просто нехта так яе з паверхні зняў і ўсё. Ну тады буду раз-пораз і я спрабаваць з паверхні лавіць, кідаць прынады такія воблеры, якія імітуюць, як я кажу, размаітых жужлікаў. Я часцяком у сваіх нарысах зараз выкарыстоўваю слова жужлік, і мне нават спыталіся, хто гэта такі? А гэта жук. Агулам розныя жукі. Дарэчы, слова мне гэтае знаёма з дзяцінства яшчэ. Мне маці так казала. Жужал, жужла, жужлік. Ніхто не паквапіўся на майго прыгожага жужліка. Я хачу сплынаць уніз, а вецер дзьме мне насустрач. Таму часцей, чым планаваў... О, вялікая рыба! Вялізная рыба некая поплыла. Так вось, таму часцей, чым планаваў, прыходзіцца вёсламі карыстацца. А вось у гэтай мясціне я пастаю, кіну якар. Ой, язь выйшаў вялізны, язь за воблерам маім. Не ведаю, бачылі вы ці не. Зацікавіўся язь. У такой празрыстай вадзе добра бачна, што за рыба. Але ж не надта жадаюць яны дзёўбаць мае прынадкі, штучныя прынадкі мае. Яшчэ ніхто не тузануў аднаго разу. Некая драбяза цікавіцца таксама. От што добра у гэты час на рэчцы, што калі нават не дзяўбе, то можна цікава паназіраць за рыбай. Празрыстасць, я думаю, прыкладна 2,5 метра. Ну нават пад 3. Добра бачна якар, і рыба ой, як цікава. Адразу з лодкі можна назіраць і здымаць, і назіраць падводны сусвет. Можна сказаць, што я ў захапленні забыўся нават пра рыбалоўлю трошки. Але ж плывем далей, бо часу не так шмат. І трэба пабываць там, дзе запланаваў. Ну і, канешне, у нейкіх запрыкмечаных мною раней месцах парыбаліць. Вагаўся, дзе мне плысці, злева ці справа. Вырашыў усё ж такі тут праплысці. Бо тут больш шырэйшае месца. Вот глядзіце, тут турысты, байдарачнікі выпілілі сабе такі праход. А я тут сеў, дарэчы, на мель. Зараз буду глядзець, во што я тут упёрся. На гэтым участку
не так шмат месяцаў, каб выйсці на бераг, таких прыдатных для адпачынку, для турыстычных стаянак. І вось адно з іх, вось такая поляна, ці галявіна, як ёсць такое, не вельмі мілагучнае, але ж альтэрнатыўнае слово. Тут недалёка размяшчаецца санаторый, і вось сюды ягоныя наведвальнікі прыходзяць адпачываць, купацца. Ну вось, нарэшце, сябры, быў у мяне першы добры дзяўбун. Гэта быў галавень, ці як у нас яго называюць, галавач. Я прывык яго так клікаць. Гэта моя улюбёная рыба. Я ўжо не спадзяваюся яе злавіць у гэтым годзе, таму што это больш такі летні трофей. Але ж пакуль такое цёплае надвор'е, лагоднае, стараюся яшчэ выкарыстаць апошні такі шанец. Ой, ой-ой, спужаўся. Стрекоза села мне на руку. І ось добра так тузануў на праводцы ваблерок. Я яго бачыў, сябры, я яго бачыў. Ужо пасля той паклёўкі ён такі збянтэжаны круціўся, глядзеў, куды дзеўся той жужлік, якога я хацеў з'есці. На жаль, значная частка здымкі будзе праходзіць у мяне вось з такога мацавання, што вісіць на шыі, і твар вы мой не будзеце бачыць, але раз по раз буду рабіць такія уключэнні, каб нешта вам распавесці. Зараз караценька пра тактыку маёй рыбалоўлі. Я асноўную частку я сплынаю па рэчцы, там, дзе не замінае вецер, і падчас гэтага сплаву, дрейфу я раблю закіды. Але калі я убачу рыбу, некую такую прывабную, вялікую, ці атрымаю дзяўбун, а таксама калі бачу ось такую цікавую мясціну, дзе, по майму меркаванню, можа быць драпежнік, я ўжо кідаю якар і аблоўліваю гэтую мясціну рознымі прынадамі. Што-то гэта мне нагадвае. В тым сэнсе, што дзе-то такое ўжо было. Гэтым летам на канале Вандроўшчык ужо вось такія акуні малыя, але ж спрытныя, лавіліся. Ой, ой-ой, ой, які недарма я яго спрытны назваў. Які жвавы акунёк размачыў нарэшце маю сплаўную рыбалоўлю. Дзякуй яму і буду рушыцца далей. Ой, як добра плывецца, калі вецер не замінае. Рухаюся я, дарэчы, задам наперад, то бок уперад кармою, каб лепей все перед сабою бачыць.
Воно і не так шпарка атрымліваецца, як носом. Але ж так зручнее. Лацвее так рухаться. Ну вось, паважанае гаспадарства. Неўзабаве скончылася вуса. За маёю спіною ўжо пачынаецца нёман. Дарэчы, я успомніў, што дзесьці ў інтэрнэце бачыў, што 1000 гадоў таму нёман называўся Русса, то бок Усса, то бок Уса. Вось яшчэ адзін доказ таго, што гэтая рэчка, па якой я сплынаў, можа быць пачаткам нёмана. Якія высновы я зрабіў за гэты невялічкі шпацыр по вусе. Як я зразумеў, моцна упала вода на рэчцы, бо на тым пляжу, адкуль я вырушыў, літаральна на метр, а мо і 1,5 сышла вода, і берег песок цяпер мокры. І, мабыць, рыба, прынамсі буйная рыба, таксама куды-то вырушыла, бо не бачыў я штосьці такое цікавае, уражлівае, шмат плотак, прычым буйных плотак, чырвонапёрачак, падлешчыкі, галавачыкі былі невялікія. Ну, адзінага язіка, пра адзінага язіка добрага я вам распавядаў на такіх эмоцыях, калі ён выскачыў каля лодкі. Рэчка прыгожая, такія досыць маляўнічыя краявіды, ці вакаёмы, ёсць яшчэ такое слово, можна сказаць, такі синонім краявідаў, але больш такое ёмкае і сакавітае. Шмат вуса петляе, такая досыць утульная рэчка, есть дзе схавацца ад ветру, але мне ўжо карціць пабачыць нёман. Таму давайте разам з вусы уплывем у гэтую нашу славутую рэчку.